Кабета тая незвычайна прыгожая. Яна з'яўляецца найчасцей у пакінутых дамах, у пустых касцёлах і на руінах. Яна сядае на каменне, наракае на лёс жаласным голасам і заліваецца слязьмі. Няма каму даверыць таямніцу сэрца майго. Слёзы і нараканні гэтыя жанчыны абяцаюць вам не золата і срэбра. Кабета плача на парозе, забытая вами святыні. Вы думаеце только про багацце, а вас чакаюць няшчасце і пакуты. Бяры палову гэтага скарбу сабе, а другую раздаю Богім. Бог дапамагае маім пакутным дзецям. Знайшлі мураваны склеп. Глуха там, быў магіле. Здыміце кайданы з гэтых шкілетаў. Варта захаваць гэтыя памяткі мінуўшчыны. Никчемные! Золоту и сребру продали вы свои души. Думаючи одно про багаття, ви зневажили прах героя, який со славою скончил тут свое життя. Прийде час подняться з могил мертвым, и вы будете зганьбованы перед усім светом. Гэта папярэджванне людзям, каб выправілі свае норавы.